Джин ёсць, лямпа ёсць, самы час у яе лезці. Трэба удыхнуць і больш не дыхаць. Так я дакладна уціснуся. Прывітанне! Ой, ну напужаў ты мяне. А чаго? Я просто павітаўся. І ўсё мне сапсаваў. О, такі збан у цябе цікавы. Сам ты збан. Хіба не бачыш, што гэта чароўная лямпа? Лямпа? Дай-ка пагляджу з другога боку. Толькі блізка не падыходзь, а то яшчэ на падлогу зваліш. Ой, у такіх лямпах звычайна джин сядзіць. Пакуль што яшчэ не сядзе, джина туды пасадзіць трэба. Давай дапамагу. Дзе ён? Буслік, ты не бачыш? Джин перад табой. Ой, Тёмачка, і правда, як я раней не заўважыў, што ты і ёсць джин. Зараз я ўдыхну, а ты мяне ўціскай у лямпу. Ой, а ты ўпэўнены? Яшчэ як? Давай, вызваўся дапамагаць, дапамагай. Так, і раз. І Буслік! Ой, прабач, я просто думаў, як цябе туды уціснуць. Ну, Буслік. Трэба цябе скруціць трубачкай, тады лягчэй будзе ў лямпу пасадзіць. Трубачка з ядочка? Не ведаю, ці атрымаецца. Давай, буду скручваць. І раз. Ой, не казычы. Так, Тёма, ты ж сам прасіў. Ну, давай паспрабуем другі спосаб, бо гэта вельмі казытны. Эўрыка! Давай не ты ў лямпу сядзеш, а лямпу на цябе нацягваць будзем. Ага, давай паспрабуем. Ты сядзі і не рухайся, а я лямпу паспрабую на цябе надзець. І раз, ой, і два. Буслік, ты доўга? Ой, Тёма, давай лепш той першы спосаб паўторым. Гэта чаму? Я не магу падняць гэтую лямпу. Ой, і чаму я толькі ўзяў гэтага Бусліка ў дапамагаты за яго адні складанасці? Прабач, Тёмачка, я вельмі стараюся. Ладно, давай яшчэ паспрабуем. О, Тёма, калі з'яўляецца джин, спачатку дым бачна, а потым вылетае сам чараўнік. О, нясі запалкі. Ага. Ой, ты што? Дзецям запалкі браць забаронена. А дым як зрабіць? О, ты ж умееш пар з вушэй пускаць. Умею, просто трэба вельмі напружыць галаву. Ага, успомні ўсё навукова разумнае, што ты ведаеш. Хвіліначку, успамінаю. Давай. Ось, малайчынка, старайся. Ой-ой-ой-ой! Что тут такое? Что горыць? Прывітанне, Паліначка. Не бойся, гэта не дым, а пар. А что вы тут такое парите? Гэта Тёма трэніруецца. Я джином хочу быць. Ух ты! Чароўны джин! И ты будешь выполнять задание? Так, зараз что-нибудь загадаю. Паліначка, пачакай. Спачатку трэба Тёму туды уціснуць. У лямпу! Давай, Буслик, ты з аднаго боку, а я з другога. І раз! І раз. Ось. Ага, ось так. І два. Ну, ось, ага. Ой. Няня, Палінка, я не разумею. А як же у нас атрымалася? Сама не ведаю. Тёма! Джин, ты як там? Эй! Так, Нормально. ты готова виконати наше жаданні? Готовы. Загадывайте. Можна я почну? Спочатку треба потерти лямпу, а потім загадувати жаданні. Не трэба так трясці. Джин шмат гузакоў наб'е. Ой, прабач, дороженький джинчик, я больше не буду. Жаданне гавары. Хочу много-много шоколадных цукерок. Я так само. Слухаюся і виконую. Ой.
І гэта ўсё? Мы ж просили много-много. Так. А с Джином вы не хотели поделиться. И Джин любит цукерочки шоколадные. А давай наши цукерки. Мы их пожадали. Як я? Лічыце, у лямпе сядзеў. А где? Ды пад сталом і цукеркі ел. Ай, бярыце, частуйцеся. Дякую, наш Джинчик. Як добра ўсё атрымалася. Тёмачка, ты лепш не лезь у гэтую лямпу. І хай яна для прыгажосці стаіць. Правда, там месца зусім няма. Дыхаць нечым, цукеркі нязручна есці. Да і мультик. Не паглядзіш. Няхай у нас будзе джин без лямпы. Ты нам таким больш падабаешся. Дамовіліся. Ну давайте мультик глядзець. Давайте. Глядзім, сябры. Ой, ну а зараз усім, нават джинам час мыць тварыкі, чысціць зубкі, ды класціся спаць. Мы хутенько. Чароўных усім сноў. Дабраныч маленькія. Бывайте. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.